Як чакаецца ў наступным годзе, на Гомельшчыне будзе рэалізаваны буйны праект па забеспячэнні насельніцтва чыстай пітной вадой. Адпаведнае абсталяванне будзе ўстаноўлена ў Лельчыцах, дзе зараз адзначаецца перавышэнне ў вадзе жалеза. Што тычыцца гэтага года, запланаваныя работы па адкрыцці станцыі абезжалезвання будуць выкананыя ў поўным аб'ёме. Павышанае ўтрыманне жалеза для Гомельскай вобласці заўсёды было значнай праблемай. Раней яна вырашалася ў асноўным у буйных гарадах, дзе будаваліся вялікія станцыі абезжалезвання. Новая тэхналогія ачысткі і сучаснае абсталяванне дазволіла не толькі распаўсюдзіць гэты працэс нават на сельскія населеныя пункты, але і зрабіць ачыстку менш затратнай. Згодна з дырэктывай прэзідэнта аб удасканальванні і развіцці жыллёва-камунальнай гаспадаркі краіны да 2025 года усе спажыўцы павінны быць забяспечаны якаснай пітной вадой. Для дасягнення гэтай мэты летась на Гомельшчыне рэалізавалі 43 праекты. Сёлета гэтая лічба павялічыцца. В этом году было запланировано ввод 50 станций, подключение одного населенного пункта и строительство двух населенных пунктов Рарскважины, которые обеспечили бы чистой питьевой водой соответствующие населенные пункты. На сегодняшний день 47 станций введено в эксплуатацию. Три объекта еще завершают свою работу, поэтому по году мы намеченные планы выполним, обеспечим, соответственно, порядка 30 тысяч жителей чистой питьевой водой.